Я першы. Я першы. Я першы. Я першы. Я першы. Здаецца, разам. Здаецца, разам паспелі. Паспелі, добры вечар, сябры. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. А мы з Нестарам зараз у двары футбол ганялі. Так, загуляліся, што пра час забылі. Фу, яшчэ б! Мы перамаглі 2-0. О, уяўляеце? Таму што мы хто? Мы каманда! Мы каманда! Мы каманда! Мы каманда! Да опять! Я! Топачка, а ты не ведаеш, дзе наш буслік? І ўвогуле, чаму яго з намі не было? Я дакладна не зразумеў. Сказаў толькі, што не можа і што ў яго справы нейкія вельмі важныя. Во як? А яшчэ неяк дзіўна на мяне паглядзеў. Як? Хадзі сюды, вось так. Ух ты! Ну, буслік заінтрыгаваў. Што ў яго за справа такая? О, самому цікава. Увага, увага! Сустракайце маю вялікасць Маўліна Буслянскага! Каго? А нейкага Маўліна Буслянскага. Ой-ой-ой. Ай, ну вы там гатовыя да майго выхаду ці не? Гатовыя, гатовыя, ваша вялікасць. Ну, паглядзім, паглядзім. Та-та-та-та-та-та. Ой, А вось і я. Усім салют. Ого! Я так не гуляю. Я думаў, вы мяне інакш сустрэнеце. А як ты чакаў? Што вы такія? Што вы такія? Скажаце, ого, клас, о, які прыгожы хвост, проста птушыны цар. А вы смяяцца. Прабач, буслік, калі ласка, проста мы такога не чакалі. Вам, значыцца, не падабаецца, да? Не, што ты? Наадварот, вельмі падабаецца. Топа! Усё вам смешна? Тады я пайду. А, не-не-не-не-не. Не-не-не-не. Буслішак, прабач нас, калі ласка, калі мы цябе пакрыўдзілі. Мы не будзем болей смеяцца. А, Топа. так усё роўна хіхікае. Усё. Пайду я лепей. Вось, глядзі, мы сур'ёзныя. Топа. Так, вельмі сур'ёзныя. Ну вось глядзі сам. Ха, ну што, упэўніўся? Застаешся? Ну, добра. Застануся. А пытанне можна, як там цябе? Маўлін Буслянскі. Во-во. А дзе ты ўзяў гэты хвост? Вось гэты? Угу, і на што ён табе? Ну, хіба не зразумела? М-м. Мне захацелася стаць такім жа прыгожым, як Паўлін. Вы бачылі, якія ў іх хвасты? Вядома, яны такія рознакаляровыя. Вось, і я пра такі даўно марыў. У мяне ж свой хвосцік. Невялічкі, няма на што зірнуць. А я хачу, каб усе на мяне глядзелі і ўсе захапляліся. Таму і зрабіў вось сам. Слухай, Буслік, я хацеў запытаць, а як ты цяпер будзеш з сябрамі гуляць? Ха, звычайна. А што? Мне здаецца, такі хвост перашкаджаць будзе. Не, не будзе. А давай праверым. Ха, давайце. Ну, тады ты, Буслік, квач, даганяй нас. Буслік, лаві! Даганяй, А, даганяй, давай. я тут. Зараз. Ой, Буслік, а ой, я ўжо тут. Ой. А я тут. Ой. Буслік, а я ўжо тут. А Што ж я такі непаваротлівы сёння? Ну што, не атрымліваецца Ой. як раней, а? Ой, не, ой, ну няўжо сапраўды хвост замінае. Ой, ой, Дакладна? А што ж яшчэ? тады я проста не буду ні з кім гуляць, і ўсё. Зусім. Давядзецца дзеля майго-то новага прыгожага хваста. Буслік, што, і на рэчку з намі не пойдзеш? Памятаеш, мы ж збіраліся. Заўтра. Памятаю, на рэчку я вельмі хачу. А як жа ты плаваць будзеш? Зачэпішся сваім хвастом за нешта і не з месца. Ці плынь цябе за яго пацягне, даганяй потым. Не, дарагі Маўлін, давядзецца табе дома сядзець. Так, каб з табой і тваім каштоўным хвастом нічога не здарылася. Ну, Ну добра, давядзецца. О, Буслік, забыліся пахваліцца. А? Мы з Нестарам сёння ў футбол выйгралі. Праўда? Вось здорава. Віншую. 2-0. Перамога! Таму што мы каманда! Мы каманда! Мы каманда! Мы каманда! Ой, ты такі матч прапусціў. І зноў за свайго хваста, між іншым. Слухай, Буслік, а як ты цяпер лятаць вучыцца будзеш? А што, паўліны і лятаць не ўмеюць? Умеюць, толькі вельмі блізенька ды нізенька. Ты таксама так хочаш? Ну, не, я хачу, як усе буслы, высока-высока і далёка-далёка. Ты ж толькі што хацеў быць паўлінам. Ай, хацеў, ды перахацеў. Гэта я не падумаўшы. Не патрэбны мне болей гэты хвост. Вось гэта правільна. Няхай яго паўліны носяць, ім і зручней з ім, чым табе. А мой, хоць і маленькі, а для палётаў намнога зручнейшы. І для футболу, і для плавання таксама. Правільна, сваё заўсёды лепей. Як я яго толькі прычапіў. Ай, Нестар, дапамажы, калі ласка. Ох, з задавальненнем. Так. Няхай гэты хвост табе для маскараду застанецца. О, цудоўная ідэя, Топа. Нестар, ну як там? Ну, стараюся. Слухайце, вы, сябры, лепей пакуль мульцік паглядзіце. Буслік, як ты яго прычапіў? Эх, слухай, Буслік, з твайго хваста цудоўны веер атрымаецца. Вось і возьмем яго заўтра на рэчку і будзем адзін на аднаго махаць у спякоту. Табе не шкада. Не, для сяброў мне нічога не шкада, нават хваста. Я сабе колькі заўгодна такіх зараблю, калі што. А свой усё роўна лепшы. Вось і цудоўна. А зараз развітваемся з гледачамі. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. І цікавых прыгод у снах. Дабранач! Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.